Раніцай 17 кастрычніка супрацоўнікі баранавіцкага гарвыканкама не змаглі своечасова трапіць на працу. Будынак на плошчы Леніна быў ачэплены міліцыяй, а сапёры шукалі ўнутры выбуховае прыстасаванне. Звонок з мобільнага телефона з паведамленнем аб знаходжанні ў будынку баранавіцкага гарадскога выканаўчага камітэта выбуховага прыстасавання ў дзяжурную частку гарадскога аддзела ўнутраных спраў паступіў у 6 гадзін раніцы. Па ўказаным адрасе выехалі адпаведныя службы. Людзей эвакуіравалі. Спецыялісты сапёрна-піратэхнічнай групы правялі агляд будынка. Выбуховага прыстасавання або якіх-небудзь падазорных прадметаў яны не выявілі. Прыкладна ў 8:30 аператыўныя службы завяршылі работу і знялі ачапленне. Асоба так званага тэлефоннага тэрарыста высветлена. Як аказалася, гэта ўжо не першая яго спроба пасеяць паніку. Совершал подобные действия буквально в июле этого года. Сообщал, что заминировал Барановскую межрайонную прокуратуру. Здание, был признан невменяемым. Назначены ему были меры медицинского лечения. Видимо, они помогли. Поэтому будет дана правооценка его действиям. Проанализировав практику судебную такого рода дел, хочу сказать, что в 2013 году судом было рассмотрено 6 уголовных дел о применении мер безопасности и лечения в отношении лиц, совершивших, так юридическим языком говоря, преступления в состоянии неувменяемости. То уже в этом году в суде одно еще не рассмотрено, но в сумме поступило 11 уголовных дел такого рода. Калі гаворка ідзе пра псіхічна неадэкватнага чалавека, рашэнне аб накіраванні яго на лячэнне ў спецыяльную установу будзе прымаць суд. Но псіхічна здаровым грамадзянам паводле крымінальнага кодексу за падобныя жарты пагражае пакаранне ў выглядзе пазбаўлення волі да 5 гадоў і штрафных санкцый. Наталья Василевская, Кацярына Страха, Юрый Цето, областные навіны Барановича.